Лукашенко зноў бярэцца за сельскую гаспадарку. Гэтым разам загадаў вывесці ў Беларусі новую пароду чырвоных кароў. Чаму Лукашенко рэанімуе савецкую мадэль сельскай гаспадаркі і як асуджаныя за карупцыю чыноўнікі атрымліваюць новыя кіраўнічыя пасады? За што просяць прабачэння прапагандыстаў у Беларусі і ў Угоршчыне? А таксама, што Лукашенко напісаў французам з нагоды дня ўзяцця Бастыліі і колькі разоў Святлана Ціханаўская сустракалася з прэзідэнтам Макронам. Добры дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соус. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 14 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку нам зараз, напішыце каментар пасля і падпішыцеся на наш канал. Александр Лукашенко падчас паездкі на Віцебшчыну загадаў разводзіць у Беларусі чырвоных кароў. Пра вывядзенне новай пароды кароў яму дакладалі міністр сельскай гаспадаркі Юрий Горлаў і кіраўнік Нацыянальнай акадэміі навук Владимир Каранік. Вы дали добро на строительство этих комплексов. Откуда телочки? Отсюда или откуда еще? Отсюда, да. Отсюда пойдут туда, и там мы будем иметь аж 7% белка и 6% жирности молока. 6 не будем, но близко к этому. Близко к этому. Да. Это для сыра хорошее молоко. Апошнім часам Лукашенко шмат засяроджваецца на сельскай гаспадарцы. Падчас паездкі ў Шклоўскі раён ён прапанаваў вярнуцца да савецкай практыкі, стварыць у кожным райцэнтры структуру кшталту сельгастэхнікі ці аграсервісу, у якой гаспадаркі раёна будуць арандаваць тэхніку. Вырашыць праблему эфектыўнасці сельскай гаспадаркі за 30 гадоў кіравання Лукашэнку не ўдалося. Сельская гаспадарка, асноўная частка сельскагаспадарчых прадпрыемстваў стратная, таму Лукашенко нічога новага не прыдумаў, як проста вярнуцца да таго, што было ў савецкія часы. Гэта ёсць вялікая псіхалагічная праблема. Чалавек не можа выйсці за межы свайго досведа. І тое, што ён бачыў у савецкія часы, ён хоча цяпер вярнуць у новую эпоху рынкавай эканомікі. Але вось гэтыя структуры, сельгастэхніка, сельгасхімія, ПМК, якія існавалі ў савецкія часы, яны існавалі у сістэме планава-дырэктыўнай эканомікі. Там грошай не лічылі, там все было по-іншаму, там эфектыўнасць мала каго цікавіла. Што да кіроўных кадраў у сельскай гаспадарцы, асуджаны за хабар на 9 гадоў былы дырэктар Добрускага фарфоравага заводу Александр Вінакураў атрымаў новую пасаду. Ён узначальвае сельскагаспадарчае прадпрыемства «Мікалаеўскі» у Мёрскім раёне Віцебскай вобласці. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал «Віцебскі я гуляю». Вінакурава і ягонага брата затрымалі ў 2023 годзе, у 2024 годзе асудзілі. Чаму ён ужо знаходіцца на волі і атрымаў новую кіраўнічую пасаду, пакуль невядома. Александр Лукашенко часта прызначае былых старшынь райвыканкамаў, дырэктароў саўгасаў ці дзяржаўных заводаў, асуджаных за карупцыю, кіраўнікамі калгасаў або дзяржаўных арганізацый. Чым абумоўленая такая кадравая палітыка? Запыталіся Артёма Брухана, які да 2020 году працаваў берасцейскім аблвыканкаме. Першы фактор – гэта ўвогуле кадравы голад добрых менеджераў і кіраўнікоў, бо сапраўды часам не хапае людзей, якія маглі б кіраваць і прадпрыемствамі і працаваць на дзяржслужбе. Таму ён вымушаны звяртацца да падыходу, каб выцягваць з турмы праштрафіўшыся чыноўнікаў. Ну а другое, зразумела, што ён гэта можа выкарыстоўваць у якасці інструмента ўплыву на гэтага чалавека, то бок я цябе выцягну з турмы, цяпер ты мне вінен, таму працую ў любых умовах, выконвай любыя загады, как бы я тебе дараваў, не гледзячы на тое, што ты там падвёў мяне. Гэта вось два такіх рычага ўздзеяння. Сёння ў Угоршчыне дзяржаўныя тэлеканалы транслююць абмежаваную колькасць навінаў. Пасля гучнага скандалу 7 ліпеня, калі тэлеканал М1 увесь дзень паказваў толькі чорны экран з выбачэннем за тое, што дзяржаўнае тэлебачанне хлусіла все гэтыя гады, навіновыя выпускі былі прыпыненыя. Замест іх шлі музыка, архіўныя праграмы, тэставыя табліцы. Падрабязнасці ў нашым рэпартажы. Гэта звязана з рэформай грамадскіх СМІ, якую ў адпаведнасці са сваімі перадвыбарчымі абяцаннямі праводзіць цяперашні прэм'ер-міністр краіны Петр Мадзяр. Яго партыя на красавіцкіх выбарах змясціла партыю Віктара Орбана пасля 16 гадоў яе знаходжання пры ўладзе. Гістарычны дзень. Сёння на пляцоўках грамадскіх медыя спынілася трансляцыя прапаганды. Яны хлусілі ноччу, хлусілі днём, хлусілі на ўсіх частотах.
Гэтаму цяпер пакладзены канец. Яны гадамі рэгулярна хлусілі людзям. Грамадскія СМІ цалкам пераўтварыліся ў партыйныя медыа, якія фінансуюцца за грошы вугорскіх падаткаплацельшчыкаў. На дзяржаўнай радыёстанцыі замест навінаў транслявалася праграма з класічнай музыкай. 8 ліпеня дзяржаўны тэлеканал аднавіў вяшчанне без выпуску навінаў. Экс-прэм'ер-міністр Віктор Орбан выказаў пратэст і назваў рэструктурызацыю СМІ тыраніяй. У 2026 годзе Вугоршчына апусцілася на 74-е месца у індэксе свабоды прэсы рэпарцёраў без межаў, тады як у 2010 годзе яна займала 23-е месца. Тым часам у Беларусі прапагандысты публічна просяць прабачэння зусім за іншыя рэчы. Галоўная рэдактарка газеты гомельскага райвыканкаму «Маяк» Вікторыя Футрына папрасіла прабачэння ў гурта «Дразды» і яго лідара Віталя Карпанова за ранейшае обвинувачение ў здраде. Я хочу принести еще раз публично свои извинения за тот материал, потому что информация оказалась не до конца мною проверенной, неправильной, и, по сути, я ни за что оскорбила артистов. Карпанов прыняў прабачэнне, заявіўшы, што не трымае крыўды. На мой погляд, это два розныя кейсы. У адной сітуацыі мы бачым, як пасля змены кіруючай партыі ў Будапешце грамадскі вяшчальнік прызнаў, што пры мінулай уладзе яны займаліся прапагандай і паабяцаў больш такога не рабіць. Паглядзім, як оно будзе насамрэч, але само па сабе гэта важная заява. Іншы кейс мы бачым, як прадстаўнік дзяржсмі выбачаецца за асабісты выпад супраць аднаго з выканаўцаў, які, ў прынцыпе, з'яўляецца лаяльным да кіроўнага рэжыму. Гэта не ёсць нейкая сістэмная рэч. Самі па сабе прабачэнні добрыя ў першым і другім выпадку, але яны маюць разную вагу. У адной сітуацыі мы бачым, што заявлены такія каласальныя змены ў інфармацыйнай прасторы краіны, а ў другой сітуацыі, выпраўляюцца пэўныя дробныя памылкі. Сёння нацыянальнае свята Францыі, дзень узяцця Бастылі. Александр Лукашенко ў пісьмовым віншаванні адзначыў, што шматвяковыя сувязі паміж краінамі не могуць адмяніць рашэнні брусельскіх чыноўнікаў. Прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон некалькі разоў тэлефанаваў Лукашенку. У першыя дні паўнамаштабнай вайны, калі расійскія войскі ішлі на Кіеў праз тэрыторыю Беларусі, і нядаўна, калі гучалі асцярогі, што Беларусь можа быць ізноў уцягнутая ў вайну. Асабіста Лукашенка з Макронам не сустракаліся, адрозна ад лідаркі дэмакратычных сілаў Беларусі Святланы Ціханаўскай. Святлана Ціханаўская бачылася 6 разоў з прэзідэнтам Францыі Эммануэлем Макронам. Першая сустрэча адбылася ў 2020 годзе пасля перамогі Святланы Ціханаўскай на выбарах. І вось менавіта пасля гэтай віленскай і білатэральнай сустрэчы гэта праклала шлях для сустрэчы з іншымі лідарамі і агулам легітымнасці міжнароднага прызнання Святланы Ціханаўскай і міжнароднай працы. Гэта супраца нашчыльная, і мы удзячныя Францыі за то, што яны размяжоўваюць рэжым Лукашэнкі і беларускі народ, падтрымліваюць беларускі народ, і прыватнасці Францыя знаходзіцца ў топ-5 краін па выдачы шэнгенскіх візаў беларусам, беларускам у Менску. Віншуем французаў, усіх беларусаў, што жывуць у Францыі, з нацыянальным святам. А заўтра беларускае свята, гадавіна бітвы пад Грунвальдам. Святлана Ціханаўская падтрымала грамадскую ініцыятыву усталяваць бел-чырвона-белы сцяг на Грунвальдскім полі ў Польшчы. На сённяшні дзень мы сабралі зарэгістраваных 956 подпісаў. Насамрэч іх было значна болей. Частка подпісаў не была прынята сістэмай, бо яна патрабуе верыфікацыі ад кожнага падпісанта петыцыі. Дзякуючы шырокаму розгаласу грамадскаму, шмат паважных асобаў, лідараў грамадскага меркавання падпісалі гэтую петыцыю. Літаральна сёння прыйшла абвестка пра тое, што Святлана Ціханаўская падтрымала гэтую петыцыю і звярнулася як да маршалка воеводства, так і да дырэкцыі музея. І цяпер я заклікаю беларусаў, якія зацікаўленыя ў тым, каб бел-чырвона-белы сцяг паўстаў на Грунвальдскім полі, прыехаць на гэтае свята. Яно пачынаецца заўтра і будзе цягнуцца да нядзелі. Я заклікаю прыехаць з бел-чырвона-белымі сцягамі на Грунвальдскае поле і падняць іх там. Мы працягваем быць у кантакце з адказнымі кіраўнікамі музея, з прадстаўнікамі мясцовага самакіравання, воеводства, павета, дзеля таго, каб штандар з бел-чырвона-белым сцягам паўстаў на Грунвальдскім полі. 15 ліпеня 1410 году аб'яднанае войска ВКЛ і Польшчы здабыло перамогу над крыжакамі Тэўтонскага ордэну ў бітве пад Грунвальдам. На полі бою было больш 3 дзясяткаў харугваў ВКЛ, у тым ліку з Полацку, Віцебску, Смаленска, Горадні, Наваградка, Берасця.
А зараз наша ўжо традыцыйнае папярэджанне, каб не стаць ахвярамі махляроў, якія прыдумляюць все новыя метады ашуканства ў Беларусі. Гэтым разам прапановы аб летняй падпрацоўцы. Падлеткам рассылаюць паведамленні ад імя неіснуючых або падстаўных прадстаўнікоў вядомых кампаній. Абяцаюць лёгкую працу з высокай аплатай, гнуткім графікам і без патрабаванняў да досведу. У адказ на цікавасць падлетка яму прапануюць перайсці па спасылцы нібыта для афармлення на працу. Але насамрэч спасылка вядзе на падроблены сайт для крадзяжу асабістых дадзеных, банкаўскіх картак ды іншага. Будзьце асцярожныя і папярэдзьце сваіх блізкіх. Першая ракетка свету Арына Сабаленко прыляцела ў Менск чартарным рэйсам разам з жаніхом і сабачкам. Яе ўрачыста сустракалі ў менскім аэрапорце. А на завяршэнне выпуску прыемная навіна пра беларускамоўны ліфт у Менску. Карыстальнікі ТРЭЦ падзяліліся відэо са шматпавярховіка каля аэрадромнай вуліцы ў Менску. 4-й поверх. 6-й поверх. 8-й поверх. 11-й поверх. Гэта былі навіны 14 ліпеня. У нас толькі праверанай інфармацыі, вартай даверу каментары. З вами была Ганна Соусь. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.